Сёлета спаўняецца 100 год з дня нараджэння народнага артыста СССР і Беларусі Віктара Роўды. З 1975 года прафесар з'яўляўся мастацкім кіраўніком канцэртнага хора Беларускай акадэміі музыкі, а сёння яго імя носіць першы міжнародны харавы конкурс у Мінску. Я, поскольку ученица Виктора Владимировича Ровда и понимаю значимость его для развития и создания национальной хоровой культуры, считала, что этот конкурс обязательно должен быть. Ведь у нас есть хоровая капелла имени Ширмы, у нас есть народный хор имени Титовича. Я думаю, что Виктор Владимирович заслужил такую честь и такое событие в память о себе и названное его именем. Сярод членаў журы конкурсу былі прадстаўнікі Катара, США, Эстоніі і іншых краін. Акрамя дыстанцыйнага праслухоўвання, яны падрыхтавалі адукацыйныя лекцыі, з якімі маглі пазнаёміцца ўсе ахвотныя праз аккаунты конкурсу ў сацыяльных сетках. Прошли лекции Тома Шелтона по работе о стратегии работы с детским хором. Прибалтийские дирижеры говорили о работе со своими коллективами, латвийскими женскими хорами или хором национальной эстонской оперы, которая состоит как раз-таки из юношей, мальчиков и уже выпустившихся из этой школы. Пераможцы былі абраны ў намінацыях дзіцячыя, маладзёжныя, змяшаныя і аднародныя хары, духоўная, народная музыка, госпел і спірічуэл хары. Гран-пры конкурсу атрымаў камерны хор Акадэміі харавога мастацтва імя Папова з Масквы пад кіраўніцтвам Аляксея Пятрова. Дарэчы, форум скіраваны не толькі на папулярызацыю спадчыны Віктара Роўды, але і айчыннай музыкі, бо кожны хор-удзельнік конкурсу павінен быў выканаць твор беларускага аўтара. Я посчитала обязательным включить в обязательные условия конкурса для 5 категорий исполнение музыки белорусского автора или обработки белорусской народной песни. Правда, в этой ситуации получаются и такие истории. Куполинку, которую мы все знаем или знали как белорусскую народную песню, сейчас мы стараемся раскрыть, что ли, глаза и истину о том, что Владимир Тиравский написал ее на слова Михася Чарота. Конкурс запланавана ладзіць раз на 2 гады, і яго арганізатары Беларуская асацыяцыя харавых дырыжораў і Беларускі саюз музычных дзеячаў спадзяюцца, што наступным разам ён зменіць дыстанцыйны фармат на жывое выкананне і ўсе ўдзельнікі змогуць наведаць Беларусь.